Вітаю вас, сябры. Ну што, гатовыя сёння падначаліць энергію ветру? Калі так, запрашаю на прагляд. Такім чынам, з чаго мы пачнем? Гэта будаўніцтва заводу ветравой энергіі. Абіраем і ляцім на тое месца, куды там скажуць. Куды гэта, калі што? Сюды? Я тут быў? Але мы будзем праязджаць праз мноства пытальнікаў, паглядзіце-ка на гэтае. Но мне падаецца, трэба будзе паехаць. Паехалі. Ой, ну нарэшце мы даехалі. Нешта доўгі быў наш шлях, але ўсё роўна, дзякуй Богу, мы на месцы. І зноўку ты, прывітанне. Some time ago, one of the local energy providers decided to build a wind power plant on the property. We knew about the remnants of this abandoned industrial facility, but had no idea about the barrels of toxic waste, which also turned out to be leaking. Please take this old chemical waste to the recycling center as soon as possible. Нішто сабе. Вось гэта нумар. Калі што не зразумеў, нам трэба вывезці нейкія таксічныя адпады. Адкідай адсюль вось гэтыя. Нішто сабе. А яшчэ пазбіраць камяні. Пагналі? Пагналі? Нічага няма што губляць. Асабліва часу. Няўжо атрымалася. Гэта было, калі што, не хутка. Так, зрабіць рампу з зямлі. Чакайце, трэба падрабязнасці узнаць. Для гэтага мне патрэбен ужо экскаватар. Бярэм наш экскаватар. Пераносімся, нават не губляем часу, проста пераносімся. Так, ну что, куда мы едем?
Нарешті. Ось так ось. Одводняємо трошки назад. Сюди. Каб не перешкоджаць, калі нам трэба будзе ехаць сюди на транспорте нейкім. І што ў нас наступнае? Буровые установки. Что? Отчепися. Ой, камера, боже. Каб твой распрацоўшчык і котай зайшоўся. Нам трэба бурыць, паглядзіце. Што? Раз, два. Бачу толькі две. Ну-ка. Глядзім падрабязнасці. Есть нейкая роторная буровая установка. Як заўсёды, трэба спачатку зайсці ў склеп. Вось сюды. Так, шукаем яе. Дзе буровая машина? Там яна была жоўтага колеру. Вось яна. Не, мне падаецца, тут яе трэба будзе пазычыць усё ж таки, а не купляць. Так, адаму. Сюды, вось яна. Ну-ка, што гэта за пачвара такая? Валера высокая. Мать моя жанчына. Вось гэта механізм. Телепортуемся. Липхер. Эта компания Липхер довольно знаменитая. Гэта, калі што, было нялёгка.
Гэта было нялёгка. Калі ўжо разбярэшся з усім гэтым, то ў такім выпадку больш-менш. Але вось па-першасна, то гэта даволі цяжка атрымалася. Так, ну што, працуем? Напаўняем. У мінулы раз я ўжо расказваў, як гэта працуе, але ў гэты раз я ўжо паўтарацца не буду. Даволі складана і, магчыма, хтось з вас заўважыў, што я рабіў, а можа і не. Паглядзім, калі будуць пытанні пад відэа, у такім выпадку ўсё растлумачу, ўсё зраблю. Добра. Паехалі адсюль, хлопцы. Скончылі мы на гэты момант. Нейкі камель тырчыць. Ось сюды стань, калі ласачка. О, добра. Вяжем экскаватор. Прибираем экскаватор. Так, ну а з гэтым будзе значна прасцей, таму што мы яго проста здадзім. Мне падаецца, ўсё ж такі ён не патрэбны нам больш будзе. Дзякуй Богу. Так, што ў нас далей? Нам трэба нешта ўсталяваць, нам трэба прывесці палеты, бухту кабельную, зноў палету і яшчэ металаканструкцыю. Ага, то бок нам патрэбен наш мант. Мант, ідзем. Вось ён. Бярем наш ман і ляцім да склепу. Усё гэта збіраем, перавозім і перакідваем.
Ну што, гэта было даволі проста. Адзінае толькі трохі адняло часу. Так, трэба зараз будзе нам раскласці кабель. Роўно пытанне. Зараз усё зробім. Выйшлі. Опачкі. Ага. Добре. Знайшлі гэтую кропку, адкуль можна. Нішто сабе. А як гэта, чувак? Ты хоць паказаў хоць што-небудзь. Так, карацей. Кабель уклалі, так. Давай. Наступнае. Трэба раскласці металы. Металы, якія? Па-першае, металаканструкцыя. Гэта што ў нас? Зноўку прапала. Вось гэта хуткасць працы. Я нават вокам не міргануў. Ну што, бяром у такім выпадку наш бетонамешатель. І пачынаем бетонныя работы. Ну што, хіба што гэта падэшва нашага ветрака, правильно? Больш за ўсё на гэта і падобна. Так, трэба зваліць адсюль. О, так. Трэба зараз будзе ўсталяваць нейкія субсегменты. Я нешта не разумею, таму мне трэба паглядзець. О, для гэтага трэба ў нас перавесці кран выкарыстоўваць, так. А ну чакай, выходзь машына, тут ёсць место ўсталёўкі крана звычайнага, ці мне сапраўды будзе хіба што. Што гэта такое? Гэта паўкольцы нейкія два. А гэта кольцо. Так, так, чакай. То бок мне трэба ўзяць. Некалі што, грошай хапае. Грошай хапае, адзінае толькі перавесці. Яшчэ раз давайте паглядзім, што там у нас. Па-першае, патрэбен вось гэты мультитрэйлер. Ён у мяне ёсць. Так. Потым з дапамогай крану, абавязкова колавага сабака, трэба будзе купляць яго яшчэ. Ну добра, няхай. Трэба будзе падняць. У гэтым тое самае. І тут тое самае. То бок, усё роўна трэба будзе зараз ісці да майго прычэпу. Да майго прычэпу, так? Што мы... Не гэтак. Трэба апынуцца нам вось у гэтым месцы і набыць цягач. Цягач, які будзе выкарыстоўвацца дзеля нашага прычэпу. Адзінае толькі я не разумею увогуле, ці можна вось для гэтага крану 317 000, а гэта 400, ой, ёлы-палы. Так, дзеля гэтага крану яго чапляць да гэтага вось. Давайте купім той, які сам дарагі. Навошта, не разумею? Не, вось гэта. Купляем. Купляем мы у яго, і трэба будзе на ім заехаць і адабраць вось так
той прычэп паспрабаваць. Зараз адзінае толькі трэба выйсці з гэтага крану, паглядзець, ёсць фаркоп. А фаркоп ёсць. Ай, той прычэп, ён не... Халера, ён жа ж для цягача. Памятаеце? Building yard. The building yard is the працей зараз. Давайте все ж таки сюди. Потім на тягачі з причепом разом сюди ж, у гэтый завод. Я так разумею, що треба буде погружати ніяк. Ось яны паўкольцы, кольцы. Бачите? Адзінае толькі не разумею, дзе. Сядай, куди ти скачеш? Паўкольцы маюцца. Вось яны гэтыя сегменты. І нам трэба ўсё гэта зараз пагрузіць. Добра. Мы выходзім і бяжым у склеп, паколькі у нас колькі там грошай, я ўжо не памятаю, мала. Мала грошай было, калі што там не хопіць. Нам трэба вайсці сюды і ўзяць у аренду цягач. У цягач для таго прычэпа, які ў нас стаіць каля мінулага месца будовы. Ну, каля гэтага біягазавага заводу. Жаўценькіх няма. Ось і такі прыкладэсны, слухайце, вялікі для перавозкі грузаў. Глебы, дакладней, не грузаў. Так, ман цягач. Ну-ка, 83, а у нас 223. Мы ж купілі таннейшы. Чакайце, гэта DAF, а вось ён чырвоненькі ман. TGX, што гэта такое яшчэ раз? D15, а гэты D38. 3 васі і 2 восі. 95 касікаў мы купляем. Добра. Мы адразу пераносімся ў яго. Вось ён наш шаноўны. Так, і нам трэба зараз неяк перамясціцца да прычэпу, правильно? Ой, якія прыгожы. Так, наш прычэп, ён вось тут недзе. Так. Давайте да яго, паехалі.
Гэта яшчэ не ўсё было? Выйдзі, хлопча з крану. Гэта што? Гэта зноўку мне трэба на гэты завод? А ну. Дэталяў? Вось, так. Я дурань. Адразу не распазнаў. Это тыпу мы адразу, калі пераезды яе зрабілі, і зараз яе трэба вось тут паставіць. Божа. Так. А зараз трэба зноўку сабраць. Толькі вось гэтае трэба ўзяць. Зразумела. Добра, слухайце, атрымалася. Што яшчэ трэба? Deliver Tower Section. Давайте зараз паглядзім, што гэта маецца на ўвазе. Зноўку трэба будзе ўзяць гэты вось. Так, ён там жа будзе, правда? Дзеля гэтага нам трэба скласціся, браць гэтыя вось рэчы, пераехаць зноўку на той самы завод, там, дзе ўжо стаіць наш цягач. Я правильно разумею? Нет? Ага, гэта сюды? Ого. А мы там ніколі не былі, калі што? Колькі тут яшчэ? Воу, нарэшце. Так, а дзеля таго, каб нам прывесці гэтую лопасць, нам жа ж трэба зноўку ляцець у порт, правда?
Так, тут даволі далёка ехаць, а вось так будзе трохі лягчэй. Ну чаму здесь не зрабіць гэту фастпойнт гэты, га? Воу. Я нават у гэта не веру. Што ўсё так атрымалася. Халера, просто. Так, зразумела. Гэта трэба на базу закінуць. Боже, які багованы гэта, па-першае, трак. Ну, не трак, вось гэты кран супер багованы. Няма словаў, просто. Куды ні кінь, паўсюду нейкае гаўно, просто. Не едзе нармалёва, асабліва па грунтовых дарогах. А дзе? Ось яна там стаіць, гэтая дзяўчына моя. Ну што, даражэнькая моя, распавядзі, калі ласашка, які ў нас прагрэс? I'm really glad that your company took control of this miserable situation and that something good came out of it. But we need to keep at it. Of course, I'm happy that more people are settling here again, but this also increases the city's energy needs. So this certainly won't be the last wind power plant to be built here. You laid the first important cornerstone for this new process, and I would like to thank you and your entire team on behalf of the city. Готово. Мы зрабілі гэта. Нарэшце, божахна. Шчыра кажучы, гэта было цяжка. Так, цяжка. Але, курва, ўсё ж такі вынік. Ён там скруціцца. Ну. Давайте адбяжым трошки ад яго. Бо камера, канешне ж, тут гаўно насамрэч. Тут... О! І месяц, і вятрыска наш, круціць наш гэты ветрагенератар. Зноўку паўторюся, гэта было цяжка. Гэта было цяжка, курва, але цікава, ведаеце? Тут былі некаторыя рэчы, якія нават не ведаў дагэтуль, як працуюць. Гэта, напэўна, абурывае вось гэтая установка, якая бурыла ёмістасць нейкую дзеля апалубкі, так, з гэтай металаканструкцыі. Усё астатняе працавала як належыць. Гэты доўгі прыцэп таксама ўсё бездакорна. Увогуле, без заўваг. Адзінае но. Гэта доўбаны колавы трактар. Трактар, бляха, кран, які я адправіў на склад, але трэба яго, слухайце, здаць. Чаму? Чаму, курва? Таму што ён увогуле не можа ехаць нармалёва па грунтовай дарозе. Памятаеце, як мяне раскруціла? Ён як аула. Там камянёў пад ім не было. Ён проста сам па сабе круціўся. Тое самае адбылося, калі мы скончылі працу над гэтым ветрагенератарам.
Карацей. Ой, сонейка заходзіць. Ізноўку гэтае гаўно графічнае. Паглядзіце на гэтыя хмызы, якія падсвечваюцца, але сонца ўжо там за гарой павінна быць цень. Карацей. Што я хочу вам сказаць? Камера зноўку ж. Паўно. Ось так паглядзім на наш ветрагенератор. О, добры кадр атрымаўся. Скончым мы на гэтым. Кампанію мы прайшлі аб узнаўляльных крыніцах энергіі. У наступны раз мы пачнём ужо іншую кампанію. Я пагляджу, што там ёсць. Я бяру найбольш цікавае, а магчыма, калі вы ведаеце, чаго чакаць, вы напішаце аб гэтым у каментарах, так бы мовіць, папрапануеце тое, што будзе заходзіць вам і гледачам астатнім. Калі не, я сам прыму рашэнне. А на бягучы момант з гэтым усё. Ветрагенератор пабудаваны. Энергію ветру мы падпарадкавалі сабе. Горад бы стаў трошкі зеленейшы. Я задаволены, спадзяюся, задаволеныя таксама і вы. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал і сустрэнемся ў наступным відэа. Да пабачэння.